галоўны сабор Англіі, які вінны грошы габрэям. Вітаем вас у 13 стагоддзі. Кентэрберыйскі сабор у Англіі 13 стагоддзя ўвогуле-то быў вінны столькі розным купцам, што яму трэба было браць новыя крэдыты, каб пакрываць старыя крэдыты. Навошта? Ну, перш за ўсё, таму што манахам кентэрберыйскага сабора трэба было есці 13 страваў кожны абед. І гэта на дадатак да розных іншых прывілеяў, якія ў іх былі натуральным чынам, якія яны заўжды баранілі праз суд. І суд таксама заўжды патрабуе грошай. Разам з гэтым у іх было права абіраць свайго архіепіскапа. Ну і калі нейкі архіепіскап казаў манахам, што вы ведаеце, не трэба столькі есці, або не трэба нейкімі іншымі прывілеямі злоўжываць, ну, манахі проста адпраўлялі юрыста да папы рымскага, каб судзіцца з гэтым архіепіскапам. За якія грошы адбываўся суд? Ну, вядома, за грошы касцёла. Адкуль іх узяць? Узяць новы крэдыт. Увогуле-то галоўнымі крэдыторамі кентэрберыйскага сабора былі не габрэі, а з 13 стагоддзя ўжо італьянскія купцы. Перш за ўсё з Фларэнцыі і горада Сіена. Каб вы зразумелі, наколькі ўсё дрэнна, у сярэдзіне 13 стагоддзя сабор узяў у крэдыт у фларэнцыйцаў 900 марак, якія пераўтварыліся за 3 гады на 4500 марак. І вось тут пытанне, а як касцёл увогуле тлумачыў, што ён бярэ пазыкі? Бо я вам нагадаю, гэта лічылася грахом. Тут усё проста замест слова пазыка ў бухгалтарскай кнізе яны пісалі для профіту. І ўсё. Ну, яшчэ іншая схема, калі трэба было запісаць адсоткі, яны проста штогоду перападпісвалі новы кантракт, у якім на суму 20% быў вышэйшая сума проста, і ўсё. І гэта нібыта новы кантракт, і гэта нібыта яшчэ не адносіцца да той старой пазыкі. І нават ангельскі кароль, ну, ведаеце, ён спрабаваў спыніць гэтую сітуацыю, бо яна дзікунская на самой-то справе была па мерках таго часу. Ён проста ўзяў і выгнаў абсалютна ўсіх італьянскіх купцоў з тэрыторыі Англіі на 10 год. Што гэта дало? Нічога не дало. Праз 10 год кароль зразумеў, што ягоная эканоміка проста не ў стане працаваць без крэдытаў ад гэтых людзей, і ўсіх гэтых купцоў запрасіў назад. Бо ў Англіі 13 стагоддзя было ўсё так дрэнна, што нічога проста не працавала без вось гэтага схемы ўзяць пазыку, каб пакрываць старую пазыку. Вы спытайцеся, што думаў папа рымскі пра гэта ўсё? Ну, вы ведаеце, папа рымскі забараняў-то пазыкі, але не ад італьянскіх купцоў, бо ён сам ім быў вінны грошы. І калі нехта не хацеў аддаваць пазыкі італьянскім купцам, то, ну, папа рымскі ён проста пагражаў, што ён адлучыць гэтую асобу ад царквы.